МЗС Польши пракаментавала затрыманне ў Беларусі свайго грамадзяніна Гжегажа Гавела. Намеснік міністра ведомства Рафал Басацкі назваў абвінавачанні ў бок паляка сфальсіфікаваную гісторыяй альбо правакацыяй. Вядома, гэта можа быць правакацыя, гэта можа быць выдумкай. Мяне не здзіўляе, што беларусы зноў спрабуюць падараваць польска-беларускія стасункі правакацыямі. Калі яны робяць такія рэчы, гэта таксама пра нешта кажа. Яны пасылаюць сігнал, гэта дрэнны сігнал. 27-гадовага брата кармеліта з Кракова Гжегажа Гавела затрымалі днямі ў Лепелі. На дзяржаўным тэлебачанні паказалі гэтак званую аперацыю сілавікоў. Прапагандысты называюць Гавела польскім шпіёнам. Маўляў, той здабыў сакрэтныя дакументы вучэнняў Захад-2025. Тыя яму перадавалі за некалькі хвілінаў да затрымання. Акрамя брата кармеліта, КДБ справаздачыліся і пра затрыманне грамадзянаў Беларусі, якія нібыта дапамагалі паляку. Перадавалі яму звесткі пра вайсковыя аб'екты і супрацоўнікаў контрвыведкі. Пры гэтым, паводле прапагандыстаў, за такую інфармацыю беларусы атрымлівалі грошы, а таксама каву і шакаладкі. Дэлегатка Координацыйнай рады Вольга Карпушонак апошнія месяцы сваёй дзейнасці дэманстравала нябачную раней актыўнасць у гэтай структуры. Подле прэсавай службы Координацыйнай рады з сакавіка да жніўня былая адвакатка спампавала больш за 70 дакументаў датычных дзейнасці органу. Гэтыя дакументы даступныя ўсім дэлегатам Координацыйнай рады і не ўтрымліваюць канфідэнцыйнай інфармацыі. Аднак актыўнасць нетыповая. Да сакавіка 2025 года Вольга не спампоўвала ніводнага дакументу, а з сакавіка спампавала ўсе дакументы, апублікаваныя для чальцоў Координацыйнай рады. Нагадаем, 30 жніўня была менская адвакатка Вольга Карпушонак публічна абвінаваціла кіраўніка народнага антыкрызіснага ўправлення Павла Латушку ў гарасменце і пагрозах ейнай бяспецы. Палітык абвінавачанні адхіліў і заявіў, што гатовы прайсці паліграф і лічыць абвінавачанні працую спецслужбаў рэжыму. 3 верасня Карпушонак на фірмовым бланку Координацыйнай рады даслала ліст з абвінавачанні супраць Латушкі ў парламенцкую асамблею Рады Еўропы. Латушка ў адмысловым відэазвароце назваў такія дзеянні чарговым доказам спланаванай аперацыі спецслужбаў супраць інстытуцыяў дэмакратычных сілаў і яго асабіста. Міністэрства інфармацыі працягвае шукаць экстрэмізм у інтэрнэце. Ведомства абнавіла спіс экстрэмісцкіх матэрыялаў, дадаўшы туды шэраг новых пазіцыяў. Пра гэта паведамляе праваабарончы цэнтр «Вясна». Гэтак найбольш шматлікая група сярод дадзеных пазіцыяў старонкі беларускіх дыяспараў у розных краінах свету. Сярод іх грамадзянская ініцыятыва беларусаў у Фінляндыі, беларусы Сан-Францыска Бэй-Эрэа, беларусы Швецыі, беларусы Канады. Таксама ў пералік трапілі старонкі ў «Кантакце» і «Аднакласніках», Івацевічы, Телеханы Косава, ютуб-канал «Самадзелкі дилетанта», старонкі ініцыятывы «Платформа 375» ды іншае. Уступіла ў МОЗ пастанова Савету міністраў адносна блакавання інтэрнэт-паслуг. Дакумент, апублікаваны на нацыянальным прававым інтэрнэт-партале, яшчэ болей развязвае рукі сілавым службам рэжыму Лукашэнкі. Цяпер абмяжоўваць доступ да інтэрнэт-рэсурсаў змогуць КДБ, МУЗ, следчы камітэт і Генеральная пракуратура. Раней гэта магло рабіць толькі Міністэрства інфармацыі. На патрабаванне сілавікоў Дзяржаўная інспекцыя электрасувязі будзе ўносіць у спецыяльны спіс адпаведныя дамены, а аператары абавязаныя паставіць заглушкі на такія сайты на працягу 4 гадзінаў. Доступ да старонкі змогуць абмежаваць на 6 месяцаў. Калі праз паўгода сілавікі не палічаць, што парушэнні былі выпраўленыя, блакаванне будзе сталым. Такія правілы будуць распаўсюджвацца і на паслугі сувязі. Сілавікі змогуць адключаць абанентаў ад сувязі або інтэрнэту, калі тыя парушаюць правілы, якія менавіта ў дакуменце не гаворыцца. Беларускім студэнтам у Польшы пайшлі на сустрач і зарганізуюць дадатковыя моўныя іспыты на ўзроўні Б2 да канца года. Пры гэтым абітурыенты, якія падалі дакументы ў прыёмную камісію да 1 жніўня, маюць права залічыцца ва ўніверсітэты без сертыфікату. Такой дамоўленасці дасягнулі падчас сустрэчы польскага МЗС і дэмакратычных сілаў. Падрабязнасці ў студыі «Белсат» апавяла прадстаўніца офісу Святланы Ціханаўскай у справах моладзі Маргарыта Ворахава. Заверылі ў тым, што беларускім студэнтам будуць даваць, напрыклад, магчымасць таго, каб яны атрымалі візу і наведалі экзаменацыйныя сесіі ў Польшчы. Гэта такі першы добры для нас знак. Па-другое, будуць уведзены дадатковыя сесіі экзаменаў па мове ў гэтай восені, то бок у студэнтаў будзе больш магчымасцяў запісацца на здачу гэтых экзаменаў на Б1, Б2. Прадстаўнікі 26 краінаў гатовыя даслаць вайсковы кантынгент ва ўкраіну ў якасці міратворцаў пасля завяршэння баявых дзеянняў. Пра гэта па выніках сустрэчы кааліцыі гатовых у Парыжы апавёў французскі прэзідэнт Эмануэль Макрон.
Цяпер ёсць 26 краінаў, якія афіцыйна абавязаліся, і некалькі іншых, якія ўдакладняюць свае пазіцыі, разгарнуць войскі падтрымання ва ўкраіне або падтрымліваць прысутнасць на сушы, моры або ў паветры для заўпэўнівання бяспекі ўкраінскай тэрыторыі пасля спынення агню або перамір'я. На сустрэчу ў Парыжы разам з прэзідэнтам Зеленскім прадстаўнікі кааліцыі абмеркавалі таксама фармат будучых гарантыяў бяспекі для ўкраіны, галоўным элементам якіх мусіць быць далейшае падтрыманне ўкраінскага войска і пастаўкі сучаснага ўзбраення. Беларусь лідар у свеце паводле колькасці смерцяў ад алкаголю. Гэта паказала адмысловае даследаванне, апублікаванае брытанскім медычным часопісам Lancet Public Health. На яго вынікі звярнула ўвагу ініцыятыва беларускіх медыкаў «Белыя халаты». Гэтак, паводле міжнароднай статыстыкі, у Беларусі ад ужывання алкаголю паміраюць 164 асобы на 100 тысячаў чалавек. Для параўнання ва ўкраіне гэты паказнік 156,9, у Малдове 162. Пры гэтым наша краіна ўвайшла ў топ-3 і паводле негатыўнага ўплыву спіртнога на якасць жыцця. Горшы паказнік толькі ва ўкраіне і Расіі. Подле белых халатаў галоўная прычына – адсутнасць у нашай краіне эфектыўнай сістэмы дапамогі залежным ад алкаголю, недаступнасць у аптэках адмысловых прэпаратаў, ды актыўнае падтрыманне на ўзроўні дзяржавы, вырабу і продажу спіртных напояў. Беларуска Арына Сабаленка – фіналістка адкрытага чэмпіянату ЗША па тэнісе. У паўфінальным двубоі леташняя пераможца гэтага турніру серыі «Вялікага шлема» перамагла гаспадыню турніру Джесіку Пегулу 4-6, 6-3, 6-4. Гэта трэці запар фінал US Open для Сабаленкі. Ейную суперніцу ў вызначальным двубоі станецца яшчэ адна прадстаўніца ЗША – Аманда Анісімава, якая раней на сёлетнім Уімблдоне спыніла беларуску на стадыі паўфіналу. Тым часам у цэнтры горадні заўважылі незвычайнага турыста. Ужо некалькі дзён па горадзе шпацыруе бусел, які замест выраю абраў застацца на радзіме. Гарадзенцы занепакоіліся ягоным станам і выклікалі ратаўнікоў. Тыя забралі птушку ды, імаверна, перадалі ў мясцовы заасад на рэабілітацыю. Тым часам відэа разыходзіцца па тыктоку. Больш поўная інфармацыйная карціна дня ў вечаром эфіры аб'ектыву і студыі Белсат. Я ж з вамі развітваюся ды заклікаю падпісвацца на сацыяльныя сеткі Белсату і да актыўнасці пад гэтым выданнем у Ютубе. Аднак памятайце пра ўласную лічбавую бяспеку. Беражыце сябе і заставайцеся з Белсатам.